Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмся з творам Міколы Лупсякова «Мэры Кэт». Апавяданне вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 7 класе. Мікола Лупсякоў «Мэры Кэт». Першая частка. Уся гісторыя пачалася вось з чаго. Прыходжу я ў школу, а мой сябар Янка Маркаўцоў у калідоры на вуха мне шэпча: «Ведаеш, а ў нас у класе навічок, дзяўчынка, аграномава дачка. Задавака, ого, брат! Бацьку ў калгас прыслалі. А яе маці такі вучоны, што па калгасах ездзіць. У Міхалковых кватэру знялі, дык увесь дзень учора кнігі туды вазілі. Цяпер у Міхалковых у пярэдняй хаце кнігі, і ў шафах, і на паліцах, усюды. Ты мне не шапчы, разлаваўся я дрэнна чую. Майнрыд, Купер, Маур, чаго толькі там няма? І кнігі ўсе ў залатых пераплётах. На ўвесь голас крыкнуў Янка. Во цяпер, кажу, чую, толькі крычы трохі цішэй, бо ад твайго крыку ў вушах баліць. Добра, буду крычаць цішэй, бо тая дзяўчынка яшчэ пачуе, паслухмяна адказаў Янка. Прозвішча яе Пшанічнае, а завуць дзіўна – Эма. Каса ў гэтай Эмы аж да пояса, а партфель з замком маланка. Сядзіце мы цяпер з Ганнай Паяркавай. Каса, кажаш, доўгая? Ого, брат, во будзе нам работы, во будзе смеху. А калі пойдзе скардзіцца, упэўнена сказаў Янка, прыгрозім. Так і скажем, пойдзеш да дырэктара? Дык тады лепей у клас не заходзь. А калі бацька яе, аграном гэты самы, разлуецца, ды нашым бацькам працадні не запіша, тады што? Запытаўся я. А нічога, адказаў Янка, мы тады выступім на сходзе і так раскрытыкуем, што яго з агранома ўздымуць. Ай, праўда, згадзіўся я. І вось заходжу ў клас. Як заўсёды, за якую хвіліну перад пачаткам урока. У класе цішыня, мільгаюць старонкі падручнікаў, усе чакаюць настаўніка. За вокнамі светлая, ясная раніца. Далёка на небасхіле палымнее ўсход. Школьны сад падступаецца да самых нашых акон. Класная дошка зіхаціць, яе добра выцерлі мокрай анучкай. Я борздзенька бягу да свайго месца, каб сесці раней, чым зойдзе настаўніца. Саджуся. Шпарка раскрываю партфель. Першы урок – літаратура. Тэма – Някрасаў. Біяграфія. Мароз, чырвоны нос. Я дастаю падручнік, сшытак, аловак, ручку. Кладу рукі на парту і з палёгкай уздыхаю. Цяпер можна і агледзецца. Дзе ж тая Эма, пра якую расказваў мне Янка? Ага, сядзіць разам з Ганнай Паяркавай. На пярэдняй парце, на Янкавым месцы. А Янка перабраўся ў самы задні куток. Цяпер яму раздолле. Добра было б мне перабрацца, але ж адтуль усяго не пачуеш. І сяджу я на другой парце, якраз насупраць гэтай самай Эмы Пшанічнай. Ого, якая яна! У новенькай форме, кірпаносая, чырванашчокая, з доўгай касой і на руцэ гадзіннік. Адразу відаць, што гэтая Эма вельмі культурная. Гаварыць з ёй, мусіць, трэба асцярожна, падбіраючы розныя прыгожыя словы. І як гэта яе бацька ў калгас прыехаў? І маці? Эма. У нас у школе ніводнай Эмы не было. І раптам, на табе, сядзіць з гадзіннікам, як якая пекная паненка.
Я на той гадзіннік уже разоў 20 зірнуў бы, а яна... Рукі паклала на парту, локці ў шыркі, слухай настаўніцу. Як жа ёй задавацца гэтакай, паказаць, што ў нас з такімі, як яна, не жартуюць. Тут настаўніца задала класу нейкае пытанне, і Эма Пшанічная падняла руку. «Ну вось, паслухаем, што скажа навічок», – сказала настаўніца. «Калі ласка, Эма». Эма паднялася да так складна адказала, што мы ўсе раты паразяўлялі. Мы тады яшчэ не ведалі, што Эма круглая пяцёрачніца. Я ўзлаваўся не на жарт, вырваў шчытка чысты лісток паперы і борзенька напісаў першае, што прыйшло ў галаву. Я, начальнік зграі разбойнікаў Пантона, Мантона да Мантона, папярэджваю цябе, што калі ты будзеш выскачкай і калі пачнеш скардзіцца на нас настаўнікам, дык мы ўтворым над табой суд разбойнікаў. Падумай над гэтым, добранька. І падпісаўся. Крыважэрны разбойнік Пантона, Мантона да Мантона. Радуючыся, што гэтак здорава ўсё выдумаў, я шпурнуў запіску на Эміну парту, а сам нахіліўся над падручнікам. Аднак я паспеў заўважыць, што Эма ўзяла запіску і пачала яе разгортваць. Я ўнурыўся ў падручнік, баючыся падняць вочы. Раптам перад самым маім носам упала запіска. Я разгарнуў яе і прачытаў. «Пантона, Мантона да Мантона, калі толькі ты мяне кранеш хоць пальцам, я дам табе такой здачы, што ты 10-му закажаш. Ты яшчэ не ведаеш, што я была ў афрыканскіх джунглях, падарожнічала па Місісіпі, а хутка паеду ў Індыю». І подпіс «Мэри Кэт». Я сядзеў як мыла з'еўшы. Па-першае, як яна дазналася, што запіску напісаў я. А па-другое, не ведаў, хто такая Мэри Кэт, дзе яна пра яе вычытала. І тут я цвёрда, раз і назаўсёды, вырашыў. З гэтага дня я буду самы большы вораг Эмы Пшанічнай. Буду яе ненавідзець, буду ёй помсціць. Каб не быць пустабрэхам, адразу ж зляпіў з хлеба шарык, наслініў яго і запусціў у Мэри Кэт. Мэри Кэт азірнулася, гневна стрэльнула ў мяне вачыма. На маё няшчасце, усё гэта заўважыла настаўніца і падышла да мае парты. «Антон Бубноў, гэта непрыстойна. Прасі прабачэння ў дзяўчынкі». Я падняўся. Эма таксама паднялася, камечачы ў руках хлебны шарык. А настаўніца маўкліва пазірала на мяне, і ў яе позірку былі дакор і пагарда. «Навошта ты пакрыўдзіў такую добрую, прыгожую дзяўчынку?» «Гэта не я», – сказаў я. «Гэта нехта іншы». «І ты яшчэ адмаўляешся?» – сказала настаўніца. «Я ж бачыла. І ў цябе хапае сумленне зводзіць усё на другіх? Прасі прабачэння». Я прамармытаў нешта. «Мацней гавары», – загадала настаўніца. «Прашу прабачэння», – уголас сказаў я. «Перасадзіце мяне на другую парту, бо тут я не магу». «Не», – адрэзала настаўніца, – «будзеш сядзець тут. А цяпер выйдзі з класа, пахадзі па калідоры ды як след падумай». Мэри Кэт з палёгкаю ўздыхнула. Рэштку урока я прастаяў на калідоры, абдумваючы розныя помслівыя планы. І дзіва! Чым больш я думаў, тым больш падабалася мне Эма. Паважаныя дзеці, вось і прачыталі мы з вамі першую частку. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.